Знішчэнне рымскай імперыі гэта літаральна найлепшае, што здарылася з чалавецтвам. Калі заходняя рымская імперыя была знішчана, то там узнік вакуум цэнтральнай улады. І папа рымскі стае такім асобным уладаром, у якога ёсць свая краіна. І царква стае такой наднацыянальнай структурай, якая ўвесь час вядзе барацьбу супраць дзяржавы за ўладу. І вы ў Еўропе маеце справу з двума паралельнымі прававымі сістэмамі, якія могуць існаваць у адной дзяржаве. Людзі маглі па некаторых пытаннях пайсці ў царкоўны суд, а не суд караля. І кароль увогуле нічога з гэтым не меў агульнага. І калі вось гэтыя штукі з абмежаваннем каралю не падабаюцца, яго фактычна няма інструментаў нейкай бюракратыі, каб гэта ўсё спыніць. Бо ўвогуле традыцыйна на працягу ўсёй гісторыі чалавецтва улада рэлігійная і ўлада свецкая гэта частка адной дзяржавы заўжды. Не было прыватнага жыцця рэлігійнага ў людзей. І рымская логіка, яна менавіта ёсць у тым, што дзяржава і царкоўная ўлада гэта адно. І вось гэтая немагчымасць цэнтралізаваць рэлігійную і свецкую ўладу, тое, што былі ў стане зрабіць усе дзяржавы антычнасці будзе-якой эпохі. І вось з гэтай пастаяннай барацьбы за ўладу, з гэтай немагчымасці ўсталяваць цэнтральную ўладу, з гэтай немагчымасці стварыць бюракратыю цэнтральную. З яе мы бачым, як узнікае вось гэты сучасны еўрапейскі падыход да жыцця менавіта. І ніхто не мог гэтага зрабіць, бо папа рымскі меў сваю краіну. То з гэтага ўзнікае? З гэтага ўзнікае традыцыя абмежавання ўлады, ідэі правоў чалавека паступова і гэтак далей.